Добрый дзень, паважаныя сябры. Мая мова крыніца натхнення. Менавіта такім дэвізам мы распачынаем дэкаду роднай мовы і культуры ў нашым цэнтры. Беларуская мова – гэта мова нашых продкаў, тая адметная асаблівасць, якая вылучае нашу краіну сярод іншых дзяржаў. На ёй пісалі і працягваюць пісаць выдатныя творы беларускія пісьменнікі, спяваюць песні знакамітыя спевакі. І наша з вами галоўная задача – гэта не забыць родную мову, а папулярызаваць яе сярод падрастаючага пакалення. Таму штогод традыцыйна ў нашым цэнтры праходзіць дэкада роднай мовы і культуры, якая багатая на шэраг мерапрыемстваў. У перыяд з 16 па 25 лютае мы запрашаем вас наведаць выстаўку «Родныя словы, родныя вобразы», а таксама паўдзельнічаць у онлайн-марафоне «Масленічны тыдзень на Беларусі» і, канешне же, узяць удзел у інстаграм-розыгрышы «Мова гучыць, шопер блішчыць», якія адбудуцца на платформе Інстаграм. Для тых, хто любіць роднае слова і з'яўляецца знатаком, мы прапануем узяць удзел у інтэлектуальнай гульні «Беларускі асілак». Ну а тыя, хто любіць чытаць паэзію, могуць узяць удзел у конкурсе чытальнікаў «Магутнае слова, ты роднае слова». Ну а тых, хто жадае акунуцца ў атмасферу канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, мы запрашаем прыняць удзел у музейнай акцыі «Гавораць артефакты». Таксама вас чакае сустрэча з беларускім паэтам Рахмедам Малахоўскім і прагляд фільма на беларускай мове разам з часопісам «Бярозка». Усё гэта і многае іншае вас чакае менавіта тут, у Цэнтры дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі «Ветрас» Кастрычніцкага раёна горада Мінска. Давайце разам шанаваць і захоўваць родную мову.